темная ночка, а где ж твоя дочка? Темная ночка, а где ж твоя дочка? Песня Купаленка. Што мы пра яе ведаем? Яе запісаў Цытовіч у сваім знакамітым зборніку. Лічыцца, што яна народная, але кожны з вас мусіць ведаць, за кожнай народнай песняй стаіць сапраўдны аўтар, нейкі музыка, які ўсё это напісаў, і нейкі паэт, які напісаў гэтыя словы. І вось тут для мяне пачаліся нечаканасці. Давайце ж паспрабуем расплесці гэты ланцуг. Значыцца, Купаленка. Народная песня, народная душа, спявае народ. Што ж высвятляецца насамрэч? Што ў Купаленкі ёсць аўтары. Гэта Владзімір Тэраўскі і Міхась Чарот. І гэта не які-небудзь там музыка і які-небудзь там паэт. У 19 годзе гэтыя дзве асобы напісалі ваярскі марш. Песня, якая тады лічылася проста гімнам БНР, ну і дагэтуль прэтэндуе на пазіцыю аднаго з гімнаў. І вось гэтыя дзве асобы напісалі п'есу на Купалле для нацыянальнага тэатру, каб стварыць нацыянальны рэпертуар. І туды уключылі вось гэтую песню Купаленка. Словы там, наколькі мне падаецца, напісаны на падставе народных, але музыка, на маё вуха, таксама яна тагачасная. Яна не гучыць як вельмі народная. Што адбывалася далей? Поспех. Гэты спектакль прайшоў больш чым 400 разоў. Песня напісана была па легендзе для Александры Александровіч. Гэта яшчэ адна асоба, якая спрычынілася да стварэння песні. Не толькі таму, што яна была музай, але яшчэ яна спявала ў хоры у Тэраўскага і зайграла галоўную ролю ў п'есе на Купалле. Вось гэта Александра Александровіч. Пра яе не так шмат звестак. Яна таксама ўсё жыццё прысвяціла папулярызацыі беларушчыны, беларускай музыкі. Выглядае на вельмі паспяховую рэч. Але канчатак гэтай гісторыі вельмі сумны, як у шмат якіх гісторыяў таго часу. Што зрабіла ўлада, прасавецкая ўлада на Беларусі? Міхася Чарота ў 1937 годзе расстралялі. Владзімір Тэраўскі згінуў у ГУЛАГу. Александра Александровіч, на шчасце, перажыла гэтыя часы, але яе лёс таксама не быў занадта шчаслівым. Ну і далейшы лёс гэтай песні мы самі ведаем. Песню забіць не атрымалася, яна ўжо пайшла ў народ, таму песні быў нададзены статус народнай. І тут мы пераходзім да чарговай постаці, якая спрычынілася да гэтай песні, да Геннадзя Цітовіча і ягонай анталогіі беларускай песні. Гэтая песня Купаленка тут пад нумаром 39. У мяне, на шчасце, гэты зборнічак ёсць. Нават тут, у рэлакацыі. Зараз я вам зачытаю артыкул, які і з'яўляецца друкаваным увасабленнем таго, што адбылося з песняй. Чытаем. Купаленка. Запісана Владзімір Тэраўскі у Чэрвенскім раёне Мінскай вобласці. На Случчыне, адкуль паходзіць Тэраўскі, дзе ён жыў і працаваў. І вось Тэраўскі ператвараецца з кампазітара песні у чалавека, які яе проста знайшоў і запісаў. Ну і чытаем далей. Купальская песня, напеў навейшага паходжання, аб чым гаворыць яго інтэрвальная пабудова, якая адрозніваецца ад традыцыйнай мелодыкі купальскіх песень і мнагагалосся. Вось гэты запіс, вось у гэтай кніжкі, і з'яўляецца фіксацыяй таго, што песня народная. Я не ведаю, колькі разоў яна потым выконвалася рознымі дзяржаўнымі калектывамі. У хоры Цітовіча гэта была перліна рэпертуарная, але і гурт песняры, і шматлікія выканаўцы за ўсё нашае жыццё. Па легендзе нават гурт
Deep Purple, як мы кажам, Deep Purple таксама выконваў купалінку. І ўсе яны выконвалі беларускую народную песню. Я не збіраюся вінаваціць папулярызатараў гэтай песні у тым, што яны яе папулярызавалі. Адзінае, я заклікаю нас всіх памятаць гэтыя імёны, якія амаль што зніклі. Напрыклад, пра Владзіміра Тэраўскага я просто ніколі не ўзгадваў. Міхась Чарот хаця б зафіксаваны ў нашай народнай свядомасці. Яшчэ раз. Кампазітар Владзімір Тэраўскі, словы Міхась Чарот, першы выканаўца Александра Александрович. Іхныя імёны былі свядома выкрэслены. Памятайма аўтараў нашай купалінкі. Падчас нашай рэвалюцыі яна стала адной з песень, якія выконваліся намі, усімі. І можна казаць, што гэта такі музычны ДНК нашага народа. Вось гэтая песня. Тут ёсць такая бясконцая туга, але пры гэтым гэта не безнадзейная туга, а проста фіксацыя нейкага моманту. Калі яшчэ жыццё не вызначана, калі малады чалавек знаходзіцца яшчэ на гэтых ростанях, які абірае свой шлях, які выконвае нейкую механічную працу. Акорды вельмі простыя, яны пазначаны ў дыяграмах. Дыяграма проста фіксуе вось гэтую частку грыфа. Укулеле паказвае і блакітным адзначана танічная нота кожнага акорда. То бок, калі акорд, напрыклад, мі мінор, то блакітным адзначана нота мі. Можна граць проста акордамі, вось як паказана ў дыяграмах, а можна, як я, падкрэсліваць мелодыю. Глядзіце, як гэта робіцца. Купалінка, купалінка. Тут проста акорды. Потым на акордзе ре мінор. Здымаем палец. Пераходзім на акорд соль. На, я. Яшчэ разок. Тёмная і до. Ночка. І зараз А7. Тём. Вось тут прыціскаем вось гэтым пальцем дзве струны. І трэцюю, і другую. Тёмная. Тут гэтым пальцем трэцюю. Тёмная. Зусім блізка. Канчатак. Ночка. А дзе ж твоя дочка? Як вядома, у гэтай песні 3 куплета, але досыць часта, каб падоўжыць все гэта, выконваецца яшчэ раз першы куплет. Ну і песня народная. Можете дапісаць яшчэ некалькі.